футбол. Магчыма, футбол пад нацыянальнымі сімбалямі з'явіўся ў 90-е. Не. Адной з першых юнацкіх камандаў па футболе яшчэ ў 1908 годзе кіраваў Іван Краскоўскі, будучы міністр БНР і УНР. Гэта было модна. Аматарскія дружыны паўставалі тут і там, асабліва пры беларускіх гімназіях. Далей традыцыю адрадзілі на эміграцыі. Першай беларускай камандай на захадзе стала «Штурм» у Баварыі, 1948 год. Пасля, у 1950-е, дружына «Беларусь» у Нью-Йорку і «Пагоня» у Кліўлендзе. Футбалісты «Пагоні» мелі бел-чырвона-белую форму і пагоню нашытую на грудзях. Кожны гол у браму праціўніка беларусы віталі воклічамі «Жыве!». І толькі пасля, у 1990-е, наш сцяг і герб з'явіліся на трыбунах у Менску. Гэта былі колеры нацыянальнай зборнай. Я ўпэўнены, нас яшчэ чакаюць перамогі менавіта пад нашымі сцягам і гербам. Такая гісторыя.